ад асінкі не народзяцца апельсінкі. Гучыць як нешта наканаванае, што немагчыма выправіць. Або як спроба самаапраўдання. Канешне, лёгка сказаць, я такая, таму што мае бацькі такія. Той жа алкагалізм спісаць, напрыклад, таты. Так, сям'я фармуе нас, але мы самі робім свой дарослы выбар. Ці можна пазбавіцца ад кепскай спадчыны? Думаю, можна, калі ты возьмеш адказнасць за свой уласны выбар. Запрашаю паразважаць на гэту тэму на тэрыторыі жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Не перастаю паўтараць, што кожная з вас унікальная. Але пры гэтым усе мы да кагосьці падобныя. І хутчэй за ўсё да сваіх бацькоў. Я маю на ўвазе нават не знешняе падабенства. Мы пераймаем іх звычкі, паводзіны, стыль. Сёння раніцай я паглядзела ў люстэрка і на хвіліну мне здалося, што мая маці зірнула на мяне. На жаль, мы не выбіраем, што пераймаць ад бацькоў, і акрамя добрага, нам у спадчыну дастаюцца таксама адмоўныя рысы. Сёння пагаворым пра сем'і, у якіх мы нарадзіліся, і тое, як яны ўплываюць на нас. Гэта дапаможа нам, з аднаго боку, лепш зразумець сябе і, з другога, пастарацца перадаць нашым дзецям добрыя бакі. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Нашыя продкі – гэта частка таго, хто мы ёсць. У тваёй сям'і ёсць гісторыя. Нават калі яна не запісаная ў кнігах, яна запісана ў табе. І ў сем'ях ёсць заканамернасці, напрыклад, спосабы выхавання дзяцей або сямейныя традыцыі. Віды працы, прафесія таксама часта перадаюцца ў спадчыну. Напрыклад, вы рамеснікі ў некалькіх пакаленнях, ці медыцынскія работнікі, музыкі, бо ў сям'і могуць быць моцныя здольнасці, музычныя, ці матэматычныя, ці мастацкія. Напрыклад, мой муж пайшоў у свайго тату, захапіўся кампутарамі яшчэ тады, калі яны не былі распаўсюджаныя, і, нягледзячы на навучанне ў лінгвістычнай гімназіі, звязаў сваю прафесію з інфарматыкай. А наш старэйшы сын з першага класа праявіў відавочныя здольнасці, атрыманыя менавіта ад таты. А я атрымала ад сваёй мамы любоў да роднай мовы. Сама яна размаўляе на трасянцы, але з асаблівым трапятаннем заўсёды ставілася да беларускай літаратуры, да нашай паэзіі. Я бачыла яе шчырую любоў да слова і ў 17 гадоў сама прыняла рашэнне размаўляць па-беларуску. З таго часу так і трымаюся і ўдзячна за гэта маме. Быць жанчынай – дар Божы. Самае відавочнае, што мы атрымліваем у спадчыну ад нашых бацькоў, гэта цела. Ці падобнае вы да сваёй маці, бабулі, у вас яе вочы ці валасы. Кожны чалавек развіваецца з адной клеткі, якая нясе гены абодвух бацькоў. Яны вызначаюць усё ў целе новага дзіцяці. Ці будзе гэтае дзіця высокім, ці будуць у яго кучаравыя валасы, доўгія пальцы, ці кірпаты нос. Але бацькоўскія гены – гэта не толькі знешнасць. Мы можам атрымаць у спадчыну, на жаль, і некаторыя хваробы. Напрыклад, гемафілія, якая перашкаджае згортванню крыві, была распаўсюджана ў каралеўскіх сем'ях Еўропы, таму што яны жаніліся на сваіх сваяках. І гэта не разавы выпадак. Такое адбывалася ў сем'ях на працягу некалькіх пакаленняў і прыводзіла да сур'ёзных хвароб. Такая вось спадчына. Мой лекар казаў, што мы можам атрымаць у спадчыну схільнасць да некаторых хвароб. Калі вы праходзіце медыцынскі агляд, доктар звычайна запытвае, ці ёсць у сямейнай гісторыі хваробы сэрца, дыябету, эпілепсіі, пэўныя віды раку, такія як рак малочнай залозы і некаторыя псіхічныя захворванні, моцна распаўсюджаныя ў некаторых сем'ях. Але не абавязкова захварэць на яго, калі выпадак ёсць у родзе. Часта хваробу можна прадухіліць. Менавіта для гэтага трэба ведаць, ці ёсць такія праблемы ў вашай сям'і. Веды даюць магчымасць клапаціцца пра сябе і рэгулярна праходзіць абследаванні.
З сям'і, дзе мы раслі, мы атрымліваем традыцыі і звычкі, як добрыя, так і дрэнныя. Меркаванні і погляды, псіхолагі завуць іх устаноўкамі. Пэўныя рэчы мы прывыкаем лічыць добрымі, а іншыя дрэннымі, таму што нам так сказалі. А свае схемы нам перадаюць старэйшыя сваякі не абавязкова на словах, часта мы пераймаем іх паводзіны. Ці наадварот, адкідаем нешта толькі за тое, што гэта паходзіць з нашай сям'і. Бывала з вамі такое, што мама сказала апрануць шапку, значыць, не апрану, хоць і не пагадзь. А сяброўка кажа нешта холадна, вярнуся дадому па шапку, і вы тут жа апранаеце сваю. Калі нам пастаянна дыктуюць, што рабіць, падымаецца ўнутраны бунт і адмаўленне ўсяго без разбору. Калі табе не падабаецца нейкая ўстаноўка ў тваёй галаве, псіхолагі раяць паслухаць, чыім голасам яна гучыць. Той і будзе аўтарам устаноўкі. Так вы пераканаецеся, што думка не вашая, а навязаная, і зможаце пазбавіцца яе. Лекі для цела. Насамрэч, вы можаце самі вырашыць, што хочаце ўзяць ад сваёй сям'і, а што можаце перайначыць. Таму што сямейныя традыцыі не заўсёды добрыя. Напрыклад, алкагалізм. Часта дзеці бяруць яго за прыклад ад бацькоў. Калі бацькі прымянялі сямейны гвалт, так жа навучыліся паводзіць сябе і дзеці. Калі маці з татам шмат сварыліся, дзеці вырастаюць і будуюць свае стасункі з сужонкамі ў такі ж спосаб, бо не ведаюць іншага. Ці вінаваціш ты сваіх продкаў, бацькоў, сваю сям'ю у тым, якой ты цяпер з'яўляешся? Так, яны ўплываюць на нас, але ці толькі яны? Навукоўцы па сёння спрачаюцца, чалавек фармуецца прыродай пры нараджэнні ці становіцца сабой ад выхавання, пакуль расце. Прырода ці выхаванне? Я б сказала, і прырода, і выхаванне, і тое важнае. Бацькі моцна ўплываюць на нас, але мы самі можам карэктаваць сітуацыю ў працэсе, уносіць змены. Мы можам вучыцца таму, што добра не толькі ў сваёй сям'і, а таксама ў іншых месцах. Ніколі не забывайцеся, у вас ёсць выбар. Вы можаце думаць самастойна і вырашаць, што правільна. Ваш выбар будзе фармаваць вас столькі ж, колькі вашы гены і сямейная спадчына. Наш выбар сёння ўжо фармуе не толькі нас, але і нашых дзяцей. Нам трэба думаць, якую спадчыну мы пакідаем наступнаму пакаленню. Незалежна ад таго, маці вы, бабуля, цётка ці сяброўка, вы фармуеце маладых людзей, якія слухаюць, глядзяць і пераймаюць. Я думаю, што нам трэба быць уважлівымі ў тым, што мы ім перадаём. Хачу задаць вам пытанне: якая самая важная сямейная каштоўнасць, якую вы хочаце перадаць далей? І яшчэ адно, ці ёсць у вас адна рэч з вашай сям'і, якую вы не хочаце перадаць? Паразважайце над гэтым цягам дня. А пакуль паслухаем спеў у выкананні Антона Агародніка і Ядзвігі Богданович. Што цябе няма, хтосьці кажа, што далёка ты. Ведаю, што ты жывеш ва мне, маё сэрца ў тваіх руках. Добры ты і любоў твая навеки. Добрый ты и любовь твоя навеки. Добрый ты и любовь твоя навеки. Добрый ты, добрый ты.
Хтосьці кажа, што цябе няма, хтосьці кажа, што далёка ты. Ведаю, што ты жывеш во мне, маё сэрца у тваіх руках. Добры ты, і любоў твоя навеки. Добры ты, і любоў твоя навеки. Добры ты, і любоў твоя навеки. Добры ты, добры ты, добры ты, і любоў твоя навеки. Добрый ты, и любовь твоя навеки. Добрый ты, и любовь твоя навеки. Добрый ты, добрый ты. И только ты один, и душа моя тебе так прагнет. И только ты один мой царь. И только ты один, и душа моя тебе так прагнет. И только ты один мой царь. Добрый ты, и любовь твоя навеки. Добрый ты, и любовь твоя навеки. Добрый ты, и любовь твоя навеки. Добрый ты, добрый ты. И только ты один, и душа моя тебе так прагнет. И только ты один мой царь. И только ты один, и душа моя тебе так прагнет. И только ты один мой царь. Добрый ты, и любовь твоя навеки. Добрый ты, и любовь твоя навеки. Добрый ты, и любовь твоя навеки. Добрый ты, добрый ты. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Мы абмеркавалі, як нашы сем'і ўплываюць на нас і як мы можам пазбавіцца негатыўнага ўплыву. А цяпер пагаворым пра таго, хто можа выправіць памылкі нашых бацькоў. Мае мама і тата разышліся, калі мне быў 1 год. Мама выхоўвала мяне адна. Цяпер, калі я стала дарослай і маю сваю сям'ю, я падтрымліваю стасункі з татам, але гэта, безумоўна, не кампенсуе яго адсутнасць у маім дзяцінстве. Але Бог кампенсуе гэты прагал. У Бібліі ад пачатку да канца Бог называецца нашым айцом. Божае Слова кажа: «Як літуецца бацька над сынамі, так Господ літуецца над тымі, хто баяцца яго». Псальм 103:13. Аднойчы Ісус распавёў гісторыю сваім вучням, каб дапамагчы ім зразумець, кім з'яўляецца Бог бацька. Ён сказаў: «Хто з вас бацька, калі сын папросіць хлеба, дасць яму камень? Ці калі папросіць рыбы, дасць яму змяю замест рыбы? Ці калі папросіць яйка, дасць яму скарпіёна?» Ісус тлумачыў, што нябесны тата хоча даць нам найлепшае. Божае Слова кажа мне, што ён клапоціцца пра мяне, як тата пра сваіх дзяцей. У кнізе прарока Ярэміі 29:11 напісана:
Бо я ведаю намеры, якія я маю адносна вас. Намеры супакою, а не гора, каб даць вам будучыню і надзею. А жыццё без надзеі цяжкае. Магчыма, менавіта зараз, дарагая дзяўчынка, ты праходзіш перыяд, у якім падаецца, што надзеі няма. Бог, які стварыў цябе, хоча, каб ты прыйшла да яго. Ён хоча быць тваім татам і хоча слухаць, калі ты кажаш яму, што табе трэба. Чытаем далей у 29 раздзеле Ярэміі. Вы будзеце клікаць мяне і пойдзеце і будзеце маліцца да мяне, і я выслухаю вас. І не толькі выслухае. Ён кажа далей, і будзеце шукаць мяне і знойдзеце, калі будзеце шукаць мяне ўсім сэрцам. Калі мы сапраўды хочам знайсці Бога, мы знойдзем яго. Я буду знойдзены вамі, кажа Господ, і я вярну вас з палону. Што можа трымаць нас у няволі? Гэта можа быць эмацыйны палон, так? Ты думаеш, што нікому не патрэбнае, што ніхто цябе не любіць, а ты ніколі не задумвалася, што ты каштоўная ў вачах Бога. Ты можаш паверыць, што Бог жадае з табой сапраўдных, цёплых адносінаў. У яго ёсць планы на цябе, намеры супакою, а не гора. Ён сам так сказаў. Ён любячы тата, ён цябе выслухае, і ты яго знойдзеш. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Адкуль мы ведаем, што Бог любячы бацька? Яна 3:16. Бог паслаў свайго сына, Ісуса Хрыста, на гэтую зямлю, каб паказаць нам сваю любоў, каб мы маглі ўзнавіць сувязь з ім, страчаную ў Эдэме. Кожны чалавек, каб любы чалавек мог прыходзіць да яго і звяртацца. Так жа, як звычайны зямны бацька, я маю на ўвазе правільнага тату, які выконвае свае абавязкі, хоча, каб яго дзеці былі з ім, ды, напэўна, і той, які не выконвае і вядзе кепскае жыццё, у глыбіні душы таксама шкадуе пра гэта і хоча, каб дзеці былі з ім. І гэтак жа Бог, наш нябесны бацька, хоча, каб мы пайшлі да яго, калі наша жыццё на гэтай зямлі скончыцца. Давайте яшчэ раз зазірнем у Божае Слова, Біблію. Евангелие ад Яна, 14 раздзел, з самага пачатку. Ісус размаўляе з вучнямі. Ён толькі што сказаў ім, што ідзе, каб падрыхтаваць ім месца. Уявіце, што мы сядзім там побач і слухаем. Верце ў Бога і верце ў мяне. У доме айца майго жытла шмат. І калі пайду і падрыхтую вам месца, прыйду ізноў і вазьму вас да сябе. І каб вы былі, дзе я, і куды я іду, вы ведаеце і шлях ведаеце. Не, мы не ведаем, Господі, кажа Тамаш. Мы нават не ўяўляем, куды ты збіраешся, дык адкуль нам ведаць дарогу. Ісус адказвае яму: Я ёсць шлях і праўда і жыццё. Ніхто не прыходзіць да айца, калі не праз мяне. Яшчэ адзін з вучняў, на гэты раз Філіп, не вытрымаў: Господі, пакажы нам айца. Ісус адказаў: Я быў з табой увесь гэты час, Філіп, і ты ўсё яшчэ не ведаеш, хто я. Хто бачыў мяне, бачыў айца, бо яны ёсць адно цэлае. Такім чынам Ісус кажа нам: Айцец любіць нас і рыхтуе нам месца. А Ісус, сын яго, прыйшоў не толькі для таго, каб паказаць нам тату і з'яднаць з ім, але і аддаць сваё жыццё, каб заплаціць за нашыя грахі, за тое, што мы робім. Калі ты давяраеш Ісусу і таму, што Ён зрабіў для цябе, ты можаш быць Божым дзіцём. Твой тата, Бог, дакладна ведае, што табе трэба яшчэ да таго, як ты ў яго папросіш. Дарагая дзяўчынка, што сёння ў цябе на сэрцы? Якія непрыемнасці ты перажываеш? Што забрала ў цябе надзею? Яна ёсць. Надзея ў Ісусе. Ён любіць цябе бацькоўскай любоўю і кажа: прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і я дам вам супачынак. Давай зараз разам прыйдзем да нашага любячага айца з малітвай. Дарагі Бог, дарагі тата, дзякуй табе за тое, што любіш мяне, і што ты паслаў Ісуса прыняць пакаранне за тое, што я зрабіла.
Дзякуй, што прабачыў мне і зрабіў мяне сваёй дачкой. Дзякуй, што ты маеш планы на мяне на дабро. Дзякуй, што я магу давяраць табе. І быць упэўненай, што ты не наробіш памылак у выхаванні, што ты дакладна ведаеш, што для мяне лепш. Ты не адмовішся ад мяне. Нават тады, калі я не адпавядаю тваім чаканням, раблю не тое і не так, мне не трэба заслугоўваць тваю любоў. Ты любіш мяне не за штосьці, а проста так, таму што я ёсць. Яшчэ да таго, як я была, ты ўжо любіў мяне, як сапраўдны тата. І ты чакаеш мяне. Я веру, што мы сустрэнемся. Я таксама люблю цябе, тата. У імя твайго сына Ісуса Хрыста. Амен. Поможа, не даст мне похиснуться, не даст упасть, не даст расчароваться, не даст заплакать, мой милый тата. Всемогутный Божа, мне поможа, не даст мне похиснуться, не даст упасть, не даст расчароваться, не даст заплакать, мой милый тата. Твоя любовь смягчает страх, твоя любовь смягчает страх, і ведаю докладно я, твоя рука заўсёды дапаможа мне. Твоя любовь смягчает страх, твоя любовь смягчает страх, і ведаю докладно я, твоя рука заўсёды дапаможа мне. Всемогутный Божа, мне поможа, не даст мне похиснуться, не даст упасть, не даст расчароваться, не даст заплакать, мой милый тата. Всемогутный Божа, мне поможа, не даст мне похиснуться, не даст упасть, не даст расчароваться, не даст заплакать, мой милый тата. Не даст мне похиснуться, не даст упасть, не даст расчароваться, не даст заплакать, мой милый тата. Всемогутный Божа, мне поможа, не даст мне похиснуться, не даст упасть, не даст расчароваться, не даст заплакать, мой милый тата. Всемогутный Божа, мне поможа, не даст мне похиснуться, не даст упасть, не даст расчароваться, не даст заплакать, мой милый тата. Мой милый тата. Мой милый Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, кожная з нас можа мець адносіны з тым, хто стварыў гэты цудоўны свет. Ён стварыў не толькі свет, але і нас, і называе нас сваімі дзецьмі. Пачытаем верш Яўгеніі Янішчыц «Тата».
Яна часта звяртаецца да яго ў сваіх вершах ужо пасля смерці бацькі. Яго не стала, калі ёй было 27. Светлай тугой напоўненая яе паэзія. Яна па-ранейшаму мае сувязь з татам і па-ранейшаму адчувае яго клопат. Позірк пяшчотны злаўлю, светлы, нібы ад пшаніцы. Хочаш, пярсцёнак куплю, хочаш, вазьму завушніцы. Ты клапаціўся дарма, вока на цацкі не мела. Столькі мне год, што і сама я абдарыць бы хацела. Як зажуруся ў жыцці, хоць бы маленькую ўцеху, а да цябе не дайсці, а да цябе не даехаць. Ты мой заступнік адзін. Высахлі слёзы, не плачу. Дык хоць у сне пакладзі рукі на лоб мой гарачы. Скарбонка. Калі роднага таты няма побач і нешта не склалася ў вашых стасунках, нябесны Отец заўсёды побач. Ён заўсёды слухае цябе. Бог наш любячы нябесны Отец. У яго ёсць усё, што нам трэба. Не любы капрыз, бо ён ведае, якія капрызы для нас шкодныя, а якія на дабро. І дае толькі тое, што пакіне нас з добрымі звычкамі і устаноўкамі. На гэтым я, Тацяна Немчанінава, развітваюся з вамі, але моцна хачу пачуць вашыя думкі. Дасылайце іх у тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі» ці на адрас рэдакцыі. Трансусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Будьце дабраславёныя, мае добрыя дзяўчаткі. Нябесны тата любіць вас. Небесный мой, уладар сусвету, да тебе голос мой, почуй молитву эту, выслухай мяне, выслухай мяне, о Абойша, милый тата. Буду я с тобой, о Абойча. Усё, что прагну я с тобою быть, ты мне даси, я знаю, будет так. Небесный мой, уладар сусвету, да тебе голос мой, прими молитву эту, выслухай мяне, выслухай мяне, о Абойча, милый тата мой, о Абойча, буду я с тобой, о Абойча. Усё, что прагну я с тобою быть, ты мне даси, я знаю, знаю, о Абойча, милый тата мой, о Абойча, буду я с тобой, о Абойча. Усё, что прагну я с тобою быть, ты мне даси, я знаю, будет так. О Абойча, милый тата
з тобой, о абойча. Усё, што прагну я з тобою быць, ты мне дасі, я знаю, будзе так. Милый тата мой, о абойча, буду я с тобой, о абойча. Усё, что прагну я с тобою быть, ты мне даси, я знаю,